Конкурс самаробнай кнігі баранавіцкія бібліятэкары абвясцілі 3 месяцы таму. Крытэрыямі удзельнікаў не абмяжоўвалі, далі поўную свабоду творчасці. Мы были приятно удивлены количеством и качеством представленных на конкурс книг. Поступило всего 30 работ, выполненных в самой различной технике и с использованием самых разных материалов. Из техник это аппликация, скрапбукинг, плетение, вышивка, шитье. Шматдзетная маці Алла Штафетава стала пераможцай у адной з намінацый. Гаворыць, тэму выбірала актуальную для сябе — беларускія калыбельныя песні. Я выполнила книгу в технике поп-ап. Там всякие элементы выдвижные, можно покрутить, можно открыть, то есть с помощью ярлычков. Вот. Весь текст на белорусском языке. И, в принципе, детям это все нравится, они любят подергать, повертеть и так далее. Работы былі не толькі індывідуальныя, але і калектыўныя. Творчыя ідэі ажыццяўлялі сем'ямі і нават цэлымі школамі. Гэтую, самую вялікую па памеры, склалі з твораў, якія напісалі вучні 13 школы. Афармленне ўзяла на сябе сям'я Жыгар. Фармат і дызайн кнігі прапанавала моя матуля. Мы разам выразалі лісты з паперы, выбіралі матэрыял для вокладкі, абмяркоўвалі дызайн і падбіралі каляровую палітру. Кніга старажытных скрутак, кніга з сурвэтак, вышыванкі, арыгам, лялькі-абярэгі. Вызначыць аднаго пераможцу аказалася складана, таму вылучалі адразу ў дзевяці намінацыях. Сярод лепшых і работы гімназіі нумар 2. Мы делали эту книгу вместе с Ирой, и нам помогали наши школьные библиотекари. Мы делали эту книгу в технике скрапбукинг. Там стихи Агнии Барто и рисунки. Это было немного сложно, потому что рисунки нужно подбирать под стихи, и мы очень старались, чтобы сделать хорошую работу. Арганізатары абяцаюць, конкурс стане традыцыйным, а лепшыя работы стануць экспанатамі будучага музея самаробных кніг. Алена Ракуць, Яўгенія Мароз, Юрый Цітоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».